Бачыш тое, што на крыжы было распята, у келіху адкрыеш, што ягоны Бог праліў. Ты ў хлебе ўбачыш тое, што на крыжы было распята, у келіху адкрыеш, што ягоны Бог праліў. Хлеб, які ты бачыш на алтары, асвечаны Словам Божым, гэта цела Пана. Хрыстус ахвяраваў нам сваё цела і кроў сваю, якую праліў на крыжы, каб ачысціць нас ад грэху. Ты ў хлебе ўбачыш тое, што на крыжы было распята, у келіху адкрыеш, што ягоны Бог праліў. Ты ў хлебе ўбачыш тое, што на крыжы было распята, у келіху адкрыеш, што ягоны Бог праліў. Бяры, пі, еш найсвяцейшае цела, бо ў ім ты становішся часткай Хрыста. Бяры і пі шматкаштоўную кроў, бо яна ў Хрысце нас яднае. Ты ў хлебе ўбачыш тое, што на крыжы было распята, у келіху адкрыеш, што ягоны Бог праліў. Ты ў хлебе ўбачыш тое, што на крыжы было распята, у келіху адкрыеш, што ягоны Бог праліў. Калі ты спажываеш цела і кроў Хрыста, яны змяняюцца ў табе і цябе перамяняюць. Калі ты трываеш у любові і супакоі, ты становішся целам Хрыста. Ты ў хлебе ўбачыш тое, што на крыжы было распята, у келіху адкрыеш, што ягоны Бог праліў. Ты ў хлебе ўбачыш тое, што на крыжы было распята, у келіху адкрыеш, што ягоны Бог праліў. Прымаючы цела Хрыста, ты кажаш «Амен», аддаючы сваё жыццё на стале Пана. Будзь жа сапраўднай часткай Хрыста, Каб сапраўдным было тваё Амен. Ты ў хлебе убачыш тое, што на крыжы было распята, у келіху адкрыеш, што ягоны Бог праліў. Ты.